Добрый день, поважанае гаспадарства. Гаворыць і паказвае Свабода. В эфире передача «Празкі акцент». З вами я, Юрий Дракохруст, и мой коллега Сергей Навумчык. Сергей, привітанне. Привітанне. Тема нашай сённяшняй гутаркі, так бы мовіць, геапалітычная галаваломка беларускіх выбараў. З Расіяй відавочная палітычная вайна, можна сказаць вайна, ну, прынамсі, востры канфлікт. Газпром і Газпромбанк выказваюць сваё незадавальненне тым, што робіцца з беларускім банкам, у якім яны акцыянеры. З беларускага боку, дарэчы, фактычна адбываецца нацыяналізацыя гэтага банку, а менавіта Нацыянальны банк сваім рашэннем насуперак волі акцыянераў прызначыў спадарыню Надзею Ермакову кіраўніцай этого банку. Ну і вот ситуация такая. Кремль пакуль маўчыць. Праз некалькі дзён у Менск прылетае міністр замежных справаў России Сергей Лавров. Ну, як бы фармальная нагода падпісаць дамову о взаемным прызнанні візаў, але, магчыма, кола размоваў будзе і больш шырокім. З іншага боку, прадстаўнікі знешнепалітычнага ведомства Еўразвязу, уже не толькі Еўрапарламенту, але і, так сказаць, выканаўчых органаў Еўразвязу, робяць намёкі, што калі беларускія ўлады будуць адносна апазіцыі і грамадзянскай супольнасці весці такую палітыку, якую яны ведуць зараз, ну, пытанне санкцыяў можа ўзнікнуць ізноў. З іншага боку, вот літаральна днямі адбыўся вельмі цікавы, дарэчы, візіт кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Украіны Андрэя Ермака у Менск, які сустракаўся са сваім калегам і, акрамя ўсяго іншага, сказаў, што прэзідэнт Зеленскі мае намер сустрэцца з прэзідэнтам Беларусі сёлета ў кастрычніку у горадні. Ну, як бы, з каким прэзідэнтам сказано не было, но ні з какімі прадстаўнікамі апазіцыі, ні з какімі альтэрнатыўнымі кандыдатамі спадар Ермак не сустракаўся. Да, і прычым там у межах этого візіту адбылася і сустрэча міністраў абароны Украіны і Беларусі. Назвать вот этот жест, этот визит, ну, як бы прямой падтрымкай не выпадае. Было сказано акуратна, сустрэча ў кастрычніку з двух прэзідэнтаў, а хто там будзе прэзідэнтам Беларусі, Бог ведама. Але звычайна, калі, умоўна кажучы, улады суседняй ці не суседняй краіны як бы дэманструюць пэўнае дыстанцыянаванне, ну, яны імкнуцца і не сустракацца з кіраўніцтвам краіны. Ну, а ў дадзеным выпадку вот было зроблена менавіта так. Ну і нарэшце адбылася таксама цікавая размова Александра Лукашэнкі з Сі Цзіньпінам, кіраўніком Китая. Тут, правда, розначытанні. Паводле Сіньхуа Сі Цзіньпін пахваліў тое, як Беларусь змагаецца з каранавірусам. Ну, правда, мадэль, паводле якой Беларусь змагалася, она вельмі адрозніваецца, дарэчы, ад кітайскай, ну, тым не менш, пахваліў і пахваліў. Вось. А гэтая пахвала была адлюстравана і ў Белце, але паводле Білта Сі Цзіньпін сказаў яшчэ і наступнае. Я зараз працытую. Сі Цзіньпін таксама падкрэсліў, што даўно знаёмы з Александром Лукашэнкам і вельмі добра інфармаваны о сітуацыі ў Беларусі, а пра тым, што ў краіне ў хуткім часе пройдуць прэзідэнцкія выбары. Он попросил передать белорусскому народу словы поддержки. Мы вас поддерживаем, упевнены, что вы переможете, и мы поддерживаем ваш шлях развития, сказал старшыня КНР паводле Белта. Яшчэ раз паўтару, па выдаўленні Сіньхуа гэтых словаў няма. Тым не менш, вот Брюссель, Москва, Киев, Пекин.
Што з этой галаваломкі вынікае? Хто каго падтрымлівае, ці робіць выгляд, што падтрымлівае? Юра, у тым, што ты назваў, у гэтым ланцугу не хапае аднаго звена, можа быць, самага моцнага звена – Вашынгтон. Вось вельмі паказальна, што Вашынгтон пакуль што не вызначыўся з гэтай тэмы, хаця здавалася б, все тут ясна, Вашынгтон дзесяцігоддзямі падтрымліваў беларускую дэмакратыю, выступаў супраць парушэнняў правоў чалавека. У пэўных кроках ён быў значна больш радыкальны, чым, напрыклад, Брюссель. Я маю на ўвазе у тым ліку і санкцыі. Зараз мы гэтага не бачым. Вот здавалася б, з таго, што ты назваў, Брюссель стаіць на такой больш, скажем так, не пралукашэнкаўскай пазіцыі, але, вот на мой погляд, калі казаць вельмі так асцярожна, вось гэты працэс, які мы называем выбарамі, хаця я весь час падкрэсліваю, што выбарамі, і мы ввогуле гэта падкрэсліваем, што выбарамі гэта даволі цяжка назваць, калі мець на ўвазе міжнародныя стандарты свабодных, дэмакратычных, празрыстых выбараў. Дык вось, можа быць, упершыню Захад не выяўляе колькі-небудзь, такой, хай нават незначнай, а відавочнай падтрымкі апанентам Лукашэнкі. Прыгадаем, напрыклад, 2006 год, прыгадаем 2001 год, 2010 год мы можам прыгадаць. Можа быць, мінулыя прэзідэнцкія выбары без гэтага прайшлі, але ўсё роўна штосьці такое мы бачылі. Зараз не. І прычына гэтага ў той міжнароднай абстаноўцы, якая складаецца, і найперш тут тры такіх фактары, якія мы можам адзначыць. Канечне, гэта, калі браць паступова, гэта пандэмія. Гэта пандэмія, якая ў сваю чаргу абрынула па сутнасці эканоміку так, як гэтага ўжо не бачылі больш, чым паўстагоддзя. У всякім разе, пасля Другой сусветнай вайны гэта безумоўна, а параўноўваць з Вялікай дэпрэсіяй таксама. І тыя забурэнні, якія пачаліся ў Злучаных Штатах Амерыкі і перакінуліся на Еўропу. Мы бачым па тэлевізары, чытаем у навасных стужках, у вядучых заходніх выданнях, бачым гэтыя фотаздымкі гэтых абсолютна брутальных разгонаў пратэстоўцаў з аднаго боку ці з другого боку, бойкі з паліцыі, прымяненне слезатечнага газа, шумавых гранатаў і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. І вось на фоне гэтага ўсяго нейкія дзеянні па затрыманні, па 15 сутак, ці нават 60 дзён, як пакуль што, так сказаць, затрыманы Ціхановскі. Гэта для Захаду як бы так не ўспрымаецца вялікай вельмі такой вялікай праблемай. Гэта адна сітуацыя, другі бок – гэта Пуцін. Абсалютна не знікла нікуды пагроза ў бок Захаду з боку Пуціна. Мы бачым, што ён нарашчвае узбраенне, мы бачым, што нарашчваецца антызаходняя рыторыка. Цяпер гэта ў сусветных сталіцах успрымаецца значна больш сур'ёзна, чым гэта успрымалася, скажем, до 15-го года, да крымскага і донбасскага сюжэту. І вось таксама справа нават не ў тым, што на фоне гэтага Лукашенка ввогуле падаецца абсалютна такім, як кажуць, да, гэта сукін сын, але гэта наш сукін сын. Калісьці так казалі пра, маецца на ўвазе не сам Александр Григорович, а так кажуць пра палітыка, якога тая ці іншая вялікая краіна, так сказаць, абараняе. Так гаварылі раней пра Лукашэнку прымяненне да Расіі. Зараз, відаць, пра гэта ўжо будуць гаварыць у прымяненні да Захаду, бо калі паглядзець, што выгадней для Брюсселя, што выгадней для Вашынгтона, ввогуле для Захаду, расійскія танкі на 700 кіламетраў далей ад Беластока, адпаведна ад Берліна, ад Парыжа, ад Прагі, ці бліжэй, конечно, лепш далей. А гэтыя далей, гэтыя 700 кіламетраў, гэта якраз і ёсць незалежная Рэспубліка Беларусь. Так ці інакш, гарантам якой, я маю на ўвазе незалежнасці, у вачах Захаду пры ўсіх, так сказаць, гаворках, пры ўсіх мінусах
ну, успрымаецца, як мы бачым, Александр Григорович Лукашенко. Вось, скажем так, і адказ на гэтае пытанне. Мне ввогуле здаецца, што ніколі яшчэ за 26 гадоў для Александра Лукашенкі не складывалася на гэтулькі спрыяльная сітуацыя на Захадзе, як яна склалася далей, цяпер. Як яна склалася цяпер. Мне падаецца, што будзе даравана ўсё, ну, калі толькі не будзе прыменена агнестрэльная зброя супраць мірных грамадзян. Вот тут так. Мы некалі з табой гаварылі, вот дзе тая чырвоная рыса, пасля якой, так сказать, Захад нічога не даруе, вот гэта смерці людзей, забойствы людзей, вот да, вот гэта не будзе даравана. Вот гэта вот масавыя забойствы, ці ввогуле, так сказать, забойства мірных дэманстрантаў, яны не будуць дараваны. Все астатнія, паглядзіце, што робіцца ў Парыжы, паглядзіце, што робіцца ў Лондоне. Гарады Амерыкі нават нам не хопіць гэтай перадачы, каб перачысліць, дзе адбываюцца забурэнні. Сергей, я хотел бы звернуть увагу на еще один важный момент, который, ну, частково встроенный в твое тлумачение. Это позиция Киева. Причем тут справа не только вот в таких поводинах, как бы, офиційных владов, банковых, як там кажуть, офис президента. Але и я вот днями размовлял с экспертами, причем экспертами, якія, ну, скажем так, падтрымлівалі Порошенко на выборах, падтрымлівалі Майдан. И парадоксально, что яны ободва казали, это Евген Магда и Виталь Портников. Евген сказал просто, что я не бачу конкурента годного Лукашенко. А Виталий сказал, что мне Виктор Бабарыка нагадывает Кебича Зора 94-го года. Не Лукашенко, а Кебич. Я себе это тлумачу вось як. Это такая парадоксальная речь. Что для украинцев, ну, для украинского политикума, скажем так, особливо вот частки, так бы мовить, близкой до Порошенки, Россия – это ворог. Однозначный ворог. И тому для их человек, звязанный с Газпромом, хай себе так и не агентом, але человек, який 20 годов щільно працаваў с Газпромом, это человек, який працаваў 20 годов с их ворогом. И это робится кропкой адліку, это робится оценкой. Ну, как бы базой для оценки. Для официального Киева, глядячи по всем так само, они не вдаются в детали. И как бы для белорусов, как показывает такая эйфория вокруг фигуры Бабарыки, принамсі фигуры Бабарыки, Россия не ворог. То есть ее могут многие осуждать, многие сказать, что она кепска себя поводит, и что разные интересы у Беларуси. Але вот такого как бы автоматичного ставления у белорусов, как мы бачим, ну вот по реакции нема, а у украинцев есть. И тому вот такий певний парадокс. И я не выключаю, что и у подбивцы заходней позиции, европейской позиции и особливо американской позиции, якія заўсёды, як бы для якіх геополітика ніколі не была чужой. Ну, яны, магчыма, таксама разважаюць так, что, як памятаеш этот фильм «Ронин», и там был спецслужбіст, гаворыць, меня вучили, что калі ситуация подаецца сумневной, то сумневаў нема. Это не заўсёды правильно, это не заўсёды так. Но я не выключаю, что люди в отповедных столицах разважаюць менавіта так. И Лукашенко им подкидывает. То есть Лукашенко с самого початку кампании пачаў будаваць позиционирование такое. Я оборонца незалежности, я оборонца идентичности, а с того боку агенты Москвы. Ну, как бы... Вообще ему поверили. Ну, так, я с тобой згодна. Калі говорить конкретно про Украину, то ты абсолютно докладно даў гэтую раскладку, даў гэтыя ацэнкі. Прычым я нават бы тут вынес за дужкі фігуру Бабарыкі, бо падобнае назіралася і раней. Увогуле, конечно, так вось, калі апошніх гадоў 15 мы бачылі, я дазволю сабе ўжо гэтае слова, эйфарыю
беларускай апазіцыі з нагоды перамогі ці там аднаго прэзідэнта ці другога прэзідэнта, там Ющенкі, там гэтак далей. Ну, потым павінна было б наступіць вельмі вялікае расчараванне, бо наколькі мне вядома, за апошнія 15 гадоў, да і ввогуле, ніводны прэзідэнт Украіны не сустрэўся ніводным лідарам беларускай апазіцыі. Абсалютна ніколі. Хаця здавалася б, ну вот чаму? Это нават было да Крыма, это нават было да Донбасу. Просто традыцыя украінскай палітыкі, вот менавіта украінскай, мець справу з самым моцным, мець справу з тым, хто мае ўладу. І незалежна ад там выконвае гэты палітык, я маю на ўвазе Лукашенку, нейкія нормы правоў чалавека ці не выконвае, тут можна вельмі простую схему пабудаваць. Ну, вот уявім сабе, што зараз перамагае нейкая фігура на прэзідэнцкіх выбарах, якая гарантуе 100% выкананне правоў чалавека, 100% дэмакратыю, падзел уладаў, свабоду прэсу, там адсутнасць палітвязняў, гэтак далей, але уступае ў канфедэрацыйны саюз з Расіяй. Выгодна гэта Кіеву? Не. Абсолютно не. Ну, нават справа не только, ведаеш, канфедэрацыйны саюз, это так гучыць як бы гучна, магчыма, і Лукашенко в его не вступіць, але, умоўна кажучы, скароціць ці скасуе военно-тэхнічнае супрацоўніцтва з Украінай, якое, як мы чулі, ведаем, адбываецца. Скажем, скароціць поток бензинчику туды. И диспалева, про что в России пишут часом, что вот танки украинские заправляются. А магчыма, открые представництво ДНР. Магчыма. А магчыма, не зробіць. А магчыма, так. Вот. И, то есть, ну, я кажу, справа ідзе про украинские интересы. И вот яны про их дбаюць. Тое, что яны як бы не супадаюць з інтарэсамі беларускай дэмакратыі ў пэўным сэнсе. Ну, да, Юра, гэта абсалютна, вот ты вельмі правільна заўважыў, што, так сказать, нават калі не даваць ацэнак, ну, скажем, для беларускага грамадства, беларуская частка, скажем, частка беларускага грамадства, ну, просто, магчыма, не задумваецца пра такія рэчы, як біяграфія. Я вот у Витебску подошел до сборщиков подписов, там собирали подписи за Бабарыку, значит, за Цепкалу, поглядел, значит, вот сборщик подписов, кажа, там, дзяўчыне, вот поглядите, який у его послужный спис, вот он был дорадцы Верховного Совета, старшыня Верховного Совета, вот он был, значит, першы наместник министра замежных справ, вот он был посол США, посол США, да, так вот, а он же супраць Лукашенки, да, супраць Лукашенки, ну, хорошо. То, что эта фигура была наместником министра замежных справ у час, калі Лукашенко усталёў свою диктатуру, так сказать, аўтарытарны рэжым, то, что ён адмываў гэты рэжым, будучы паслом у Амерыцы, на гэта людзі просто не звяртаюць увагу. А што мы тут гаворым пра тое, што хтосьці глядзіць, быў там Бабарыка, у расійскі гэты капітал ці не расійскі. Ён робіць прыемнае ўражанне, ён робіць ўражанне адэкватнага чалавека, ён нармальна гаворыць, прыгадвае Beatles, Rolling Stones, так сказать, все нормально, наш чалавек, будзем за яго галасаваць. Гэта, безумоўна, погляд, які, ну, можа сабе дазволіць звычайны грамадзянін, звычайны абыватель. Калі мы говорим про палітыкаў, то, відаць, тут яны глядзяць глыбей, калі мы говорим про украінскіх палітыкаў, чыя краіна фактычна вядзе вайну з Расіяй, то, безумоўна, тут ацэнка такая, і трэба разумець у дадзеным выпадку украінскіх палітыкаў. Я хочу яшчэ напрыканцы заўважыць один важны момант, які, мне здаецца, важны. А менавіта тое, што, ну, зараз вот многія гавораць, ой, што зараз Газпром порвет Лукашенко на кавалки, так сказать, за то, что, ну, фактычна отобрали, так сказать, банк, отжали, як кажуць, вот. Але, магчыма, этого і не будзе.
по той причине, что вот уже двойчы спадар Семашко, посол, сказал, что а карты-то, да, карты вот будем подписывать, идея. Вот в вересне уже, так сказать. То есть Лукашенко подвешивает для российцев морквочку. И обещаю, что, коли вы, ну, принамсі мне перешкаджать не будете, коли вы меня крыўдзіць не будете, я зараз буду казать, какая жуткая Россия, империя наступает, империя наносит ответный удар, да, но помеж нами с вами, ну, понятно, выборы пройдут, вы меня не чапайте, коли ласка, а там мы с вами наши интеграционные справы вырашим. Со мной вы вырашите, а с кем... Что будет, коли вы будете мне перешкаджать, это неведомо. Так что давайте вы вырашайте, что вам треба. Вам треба карты? Іншая справа, что там мужичком могут разуметь, что он и после выборов может их надурить. Але, ну вот как бы вот такие взаимный блеф. Это блефуют. И я не выключаю, что они, ну, вылаются там, скажут, да, вот как кепска там. Может, Газпром что-то зробит, но вот, что они, так сказать, пойдут на его, ну, что называется, клином, бо это для украинцев як бы жупел, что человек працаваў на Газпром, а для российцев, ну, працаваў, что мало кто на кого працаваў. Юра, цалкам с тобой згодны, повторю тое, что казаў перад папярэдняй нашай гутарцы. Калі толькі у Бабарыкі не было сустрэчы тэт-а-тэт з Уладзімірам Владзіміровичам Пуціным, і ён не атрымаў нейкія цвёрдыя гарантыі, у чым я дазволю сабе усамніцца, я маю на ўвазе ў наяўнасці факту такой сустрэчы. А нават калі б ён проста, так сказать, іграў нейкую там, ну, нейкі сцэнар Газпраму, вот тое, што зараз адбылося, што б там не рабіў Газпрам і гэтак далей, ну, магчыма, недзе праз коску штосьці там Пескоў ці, можа быць, сам Пуцін скажа. Ніякага сур'ёзнага, значыць, выніку, ніякіх сур'ёзных наступстваў адмоўных з боку Кремля для Лукашэнкі гэта мець не будзе. Вот я просто абсолютно перакананы, не будзе. Ну вот бліжэйшыя 2-3 дні пакажуць. Я перакананы, што чацвёрты раз скажу, што тое, што зараз зроблена з гэтым банкам, рабілася падобнае. Просто вот люди забываюць найноўшую гісторыю. Прыгадайце, што было з Драздані ў 99-м годзе, адбіралі розныя бізнесы, шмат што было. Что было с Гертнером? Так. Буйным российским бизнесовцем. Да, причем это была значно больше, ну, для России, для Кремля значно больше такая фигура, чем, скажем, спадар Бабарыка. И тому тут я думаю, что вот я абсолютно не згодна с теми, кто кажет, что вот Лукашенко робит все так кондово, все. Ну, он сапраўды робіць такие моцныя удары, але гэта удары даволі тонко пролічныя. Тут, так сказать, ягоным дарадцам ці спецслужбам, якія гэта рабілі, тут трэба просто аддаць належнае. Вот маё такое адчуванне, вот мой прогноз, что нічым, ну, вельмі ўжо дрэнным таким для афіцыйнага Менска, вот гэты сюжет я его называю сюжет с Шагалом, так сказать, не скончыцца. Ну, шкада, калі, конечно, калі вот мне, як віцебляніну, шкада, калі палатно Шагала, ну, не толькі Шагала і Суціна, будуць там недзе в следчым камітэце, там 3, 4, 5 гадоў, і толькі, так сказать, людзі ў пагонах будуць іх глядзець. Ну, і, конечно, шкада тых людзей, якія просто вот потрапілі под гэты каток ни за што, ни пра што. А калі мы говорим про палітычныя вынікі, не, нічога дрэннага для Лукашэнкі гэта не прынясе. Про тое, ці спраўдзіцца прогноз Сергея, сачыце на нашем сайте Радио Свобода, свобода.орг. Сегодня с вами были я, Юрий Дракохруст, и мой коллега Сергей Наволчик. До побачення. До побачення. Всего доброго.